Сёлета Беларусь адзначыць 75-годзе вялікай перамогі брэсцкай крэпасці. У цэлым Брэст стануць асноўнай пляцоўкай урачыстых мерапрыемстваў у рэгіёне. Брэст уже давно готовится к мероприятиям, посвященным 75-летию Победы. Мероприятия такие большие пройдут, конечно же, 7, 8, 9 мая, 2, 3 июля, 1 августа. Это будет крупное мероприятие. Ну, конечно же, запланирован и ряд множества других мероприятий, которые проводит культура. Марш «Тысячагоддзе» аркестру СНД, які гучаў на галоўнай плошчы абласнога цэнтра падчас святкавання міленіума горада, бадай адна з найбольш яскравых імпрэз урачыстасцяў. Сёлета аматараў ваеннай музыкі таксама чакаюць прыемныя сюрпрызы. Марш мужнасці, удзел у якім возьмуць 4 аркестры Брэста, распачне свой шлях ад помніка Смага ў брэсцкай крэпасці. Кульмінацыя музычнага дзейства адбудзецца каля вечнага агню і манумента мужнасць. Так Брэст дал лучыцца да першага вялікага фестывалю ў гонар Валерыя Халілава, знакамітага дырыжора і кампазітара, мастацкага кіраўніка ансамбля песні і танца расійскай арміі імя Александрава. Здесь будет это самое сочетаться и патриотически мы будем петь под его адажу, которую он написал. Мы взяли то, что у нас было в репертуаре из Валерия Халилова. Остальное мы добавили из своего репертуара, направлено связать это с маршем мужества и посвящать Дню Победы. Падчас марша мужнасці арганізатары абяцаюць, што брастаўчане і госці горада абавязкова пачуюць легендарныя «Дзень перамогі» і «Развітанне славянкі». Акрамя гэтага, у выкананні зводнага аркестра прагучыць марш чырвонаармейца Сухава. Брэсцкія музыканты спецыяльна падрыхтавалі яго да фестывалю, які пройдзе 31 студзеня ў Брэсцкай крэпасці. Пачатак о 15 гадзіне.